Добрый день, я Ганна Соус, вітаю вас у Празькій студії «Свободи без гальштука». І сьогодні ми будемо говорити про те, як події в Україні поділили білорусів. Поговорити про це я запросила активістку білоруської громади у Празі, викладчицю і перекладчицю з чеської мови Кристину Шиянок. Добрий день. Вона зі мною побуде в студії. І журналіста «Свободи», моєго колегу Франка Ковішорка, він на скайп-сувязі з Мінську. Вітаю, Франк. Добрый день. Мы в живом эфире. Кристина Франок, за несколько дней до нашей передачи я звернулася до людей у Фейсбуку, до своих сябров и не только с закликом рассказать свои истории, те изменилось их ставление до неколи знакомых людей за разных поглядов на подеи в Украине, бо эта тема теперь вельми горячая. И пришло больше за 100 комментов, вельми шмат историй, многие из них мы расскажем в нашей передаче и проанализуем. Але найперш Кристина Франок. Давайте з вашого особистого. Ці довелося вам посваритися, поспрачатися, розвестися з людьми за різних поглядів на події в Україні? Це, звісно, вельми складане питання. І для мене воно складане, напевно, у таких двох векторах. По-перше, я кожен день спрачаюся зі своїми знайомими, спрачаюся у Фейсбуку. Часто отрумлюється так, що навіть з клієнтами, тому що більшість моїх клієнтів, я викладчиця і перекладчиця, вони, звісно, російці, і наші погляди не зовсім супадають. А другий такий вектор – це старіше оточення, бо люди з моєго оточення, які відносяться до такої старішої генерації, так би мовити, вони лічать, що вогляді не треба виказуватися на політичні теми, що не треба це обмірковувати і не треба це робити предметом дискусії вдома чи на праці. І я тут проведу некілька коментарів. Наприклад, свякров моєї сябровки написала у Фейсбуку, що раніше їй там було вельми тепло, вона комунікувала з дітьми, радувалася внукам, довідувалася нечто добре, а зараз боїться відкривати сторонку, заходить на свою сторонку, тому що усі стали некими інтелектуальними політиками. І у цей стандарт вона вже не вписується, тому що, напевно, постарела. Ну, це її міркування. Одна моя знайома, так само, яка відноситься до старішого і до старішого покоління, виказала таку думку, що політика – це більше для хлопчика, а дівчинка повинна більше дбати про пригожість. І тут мені доводиться з ними спрачатися, тому що немагчимо писати у Фейсбуку, у різних соціальних сітках про природу, надвор'я і так далі, коли відбувається те, що відбувається. Анатолій Марченко написав якраз під моїм питанням, більшість білоруського сегменту Білорусі – суцільний бандеровці, вельми розчарований. Франок, ну, ви бандеровець виглядає, що з ким як бандеровець ви посварилися? Я у гэтай, вядома, у гэтай канатацыі я абсалютны бандэравец. Я заняў нашмат больш жорсткую пазіцыю, правёў мікрафрэндацыт у сваіх сацыяльных сетках, у кантакце, у Фейсбуку, павыдаляў самых такіх маскалістых маскалёў, якія падтрымлівалі імперскую палітыку. Ну, толькі таму, што мне гэта брыдка. І, вядома, на мяне пачалі сыпацца абвінавачванні, маўляў, я недэмакратычны, тыран, дыктатар. Але з іншага боку, калі мяне гэта проста абражае, вось гэтае стаўленне да украінцаў, як да нейкага васальскага народу, то я проста ўжо іх выдаляў няшчад. А колькі, Франак, скажыце, колькі чалавек выдалілі? Ну, магу дакладна сказаць, што выдалі ў 12 чалавек, але, напрыклад, самага першага, каго б я заблякаваў і параіўся б заблякаваць, это такі актывісты Вячаслаў Дзіянаў, які, напрыклад, мала таго, што ён негалосна падтрымліваў усе гэтыя дзеянні Пуціна, дык ён яшчэ праводзіў такую неашавіністычную палітыку ў сваіх суполках. А памятаем Дзіянава па суполках, па арганізацыі маўклівых акцыяў пратэсту ў Менску. Франак, я б хацела такую цікавую дэталь дадаць. Вячаслаў Дзіянаў якраз пад маім заклікам напісаў, што ён надбаў якраз сяброў у Фейсбуку у выніку гэтага канфлікту. Вось ён піша, мяне больш людзей дадало, чым выдаліла. Пачалі дадавацца сталіністы, казакі, чарнасоцінцы і прочыя прыгажуны. Зато я теперь плюрализм меркования. Так что, как бы, хтось отфрендил, а хтось додал. Ну, до речи, Ганна, я бы сказал, что у Фейсбука, вот я, например, раздруковал эти комментарии, 87 комментариев пришло у меня, например, на суполце. И ведаешь, что я бы сказал, что у Фейсбуку, ну, вот я полечу, поставил плюсики, минусики, там, такую позицию займая. И супротивлегласть у Фейсбуку, где, безумовно, большиня, так званыя бандэраўцы, ёсць рынкі ў Менску і ў іншых гарадах Беларусі, дзе давялося нам аб'ехаць з кампаніяй «Свабоды» рэкламнай. Там, напрыклад, людзі знаходзяцца пад татальным уплывам гэтай расейскай прапаганды. Мы, здаецца, трошкі пераацанілі сілу інтэрнэту і радыё «Свабода», таму што людзі глядзяць расейскія тэлеканалы, яны кажуць,
Боже мой, вы раздаете эту рекламу «Радио Свобода», вы хотя бы не бандеровцы, и ретранслюете все эти мифы и страшные стереотипы про фашистов Захода, которые имкнутся захопить Беларусь и Украину. О, ведаете, что, коли просто отмовиться от сябра у Фейсбуку, это такие мирный крок, развитались и все. Але бывают больш серьезные конфликты. Учора я была ведущая, и у эфиры прогучала история мати Михаила Жизневского, героя Майдану. Яна пасля таго, як даведалася пра смерць сына, у яе быў абшырны інфаркт, і яна трапіла ў шпіталь. І вось яна расказвае, як рэагавалі на яе суседкі па палаце. Хворыя, што ляжалі, супаставілі Мішы на прозвішча, і маё, і казалі, што я лярва, свалата, што мяне трэба разарваць за маё дзіця, што я ледзь не вораг народу, бо Міша апынуўся ва Украіне і вось так загінуў. Гэта больш сур'ёзны канфлікт, калі могуць абражаць маці, якая страціла сына. А у меня увогуле складывается такое уражение, что теперь подел за ставление до подею во Украине в Беларуси навод более жесткий, чем, например, подел поводле ставления до керавництва теперешнего, до Александра Лукашенко. Бо там больше-меньше все спокойно. Ты не мала у вас, Кирстина, такого уражения? Я так само думаю, что этот подел, он просто узмацнил, напевно, той подел, який існаваў. И зараз люди почали выказываться. И вельми активно выказываются у Фейсбуку все, навыть те, от кого я не чакала, такие больше спокойные, лагодные люди, которые, звычайно, которых, я бы сказала, не цікавили, звычайно, политичные некие подеи и увогуле палітычныя тэмы, таму што напэўна людзі праецуюць, што такую робіць у сваёй галаве робіць такую праекцыю, што тое, што адбываецца там, тэарэтычна можа адбыцца і з нашай краінай. Таму зараз усе лічаць патрэбным выказацца, і тут можна правесці таксама паралель з Чэхіяй, бо ў Чэхіі больш такое адкрытае грамадства, і я б сказала, што тут выказваюцца ўсе на ўсіх узроўнях, пачынаючы ад уладаў. Дарэчы, чэшскае міністэрства замежных справаў вельмі хутка рэагуе на ўсе падзеі, адразу пасля рэферэндуму там з'явілася нейкая заява. Наш прэзідэнт, мы ведаем, што ён вельмі цягнуў доўга пры тым, як выказаўся. А з вашых кантактаў з шэхамі падзяліліся яны ці не? Ці адназначна ў іх стаўленне? Я думаю, што адназначна, і мне вельмі прыемна. Я вучуся зараз у трох магістратурах, дзённае навучанне, і мне вельмі прыемна хадзіць у універсітэт, менавіта зараз. Таму што абмяркоўваюць усё не толькі студэнты, але таксама выкладчыкі, і усе падзяляюць мае меркаванні, мае погляды, і на некаторых прадметах мы нават перакладаем тэксты, которые тычацца менавіта Украіны і Расіі, гэтага канфлікту. Таму я ў універсітэце сябе адчуваю часам больш камфортна, чым камунікуючы з некаторымі сваімі беларускімі знаёмымі, которые яшчэ не вызначыліся, ці падтрымліваць, не падтрымліваць, і наадварот, яны больш схіляюцца ў бок таго, каб падтрымліваць. Франак, на вашу думку, наколькі сур'ёзны гэты падзел? І вось калі параўнаць, напрыклад, людзі, якія добра ставяцца пазітыўна да Александра Лукашэнкі, ці заўсёды яны якраз падтрымліваюць Пуціна ў Крыме і наадварот? Ці заўсёды гэта супадае? Вельмі складанае пытанне, так, але мне здаецца, што падзеі ў Украіне яны толькі ўзмацнілі той грамадска-палітычны раскол, які існуе ў Беларусі ўжо многія гады. Я проста памятаю сітуацыю пасля плошчы 10-го года, сядзеў у турме, і там у камеры былі хлопчык, дзяўчынка, ну, хлопчык, а ўсёння камеры была ягоная сястра, і іх пасля гэтых падзеяў плошчы выгналі бацькі з дому. Яны назвалі іх фашыстамі, здраднікамі, што вы былі на плошчу хадзілі. Ну, потым неяк гэта ўсё сцішылася, яны зноў памірыліся з бацькамі. Але некі падобны раскол украінскія падзеі выклікалі ў Беларусі паўторна. Так, гэта такая чарговая, для беларусаў чарговая плошча, якая толькі паглыбіла вось гэты раскол паводле стаўлення да Лукашэнкі. Ну, я вось зацытую Дмітрыя Дразда, так, які у нас таксама ў Фейсбуку напісаў. Ён кажа, што свет відавочна раскалоўся, хтосьці сяброў выдаліў мяне сам, кагосьці я, а камунікацыя з стрыечнай сястрой скончылася тым, што дзядзька, то бок яе бацька, абяцаў выкінуць мяне з лесвіцы. Ну, вось мне здаецца, што гэта жахліва, так, і украінцаў, у прынцыпе, раскол быў заўсёды, але ён быў такі больш геапалітычны, там заходняя праеўрапейская і прарасейская ўсходняя Украіна, а ў нас палітычны раскол паводле стаўлення да ўлады і паводле стаўлення да падзеі ва Украіне наклаўся адно на аднаго і ператварыўся ўвогуле такую грымучую сумесь. Бо мне няма пра што размаўляць, напрыклад, цяпер з людзьмі, якія падтрымліваюць анексію Крыму і апраўдваюць бяздзеянне
новых гэтых людзей. Ось у выпадку з Дмітрыем Драздом такі радыкальны падзел адбыўся. Мая маці, напрыклад, вырашыла не запрашаць на дзень нараджэння сваякоў, якія там ухваляюць дзеянні Расіі ў Крыме. Яна вырашыла просто байкатаваць. А вось вы, Крысціна, маеце і Франак, і я, мы маем нейкі вопыт дыскусіі на гэтую тэму ў Фейсбуку, ў сеціве. Якая пазіцыя ўсё ж можа быць найбольш аптымальная? Адмежавацца, як Франак кажа, не размаўляць ніяк, ці спрабаваць пераканаць, ці мае сэнс? Я думаю, што не зусім правільная лінія пачынаць выдаляць сваіх знаёмых з Фейсбуку. Там больш у Фейсбуку існуе розныя механізмы, як зрабіць так, каб проста не бачыць пасты гэтага чалавека, пры гэтым не трэба выдаляць гэтага чалавека з свае францтушкі. Таму што, калі мы павыдаляем усіх, тут вельмі такая цытата ёсць ад Каралевіча, што мы, калі проста пазбавімся тых людзей, которые нам некамфортныя, которые маюць іншае меркаванне, мы застанемся ў вельмі камфортных сваіх гета. І па сутнасці гэта знізіць патэнцыял салідарнасці беларусаў, які і так нізкі. Таму я хутчэй за тое, каб спрабаваць размаўляць з гэтымі людзьмі. Так вы са сваімі кліентамі размаўляеце ці маўчыце? Не. Тут трэба падзяляць прафесійную сферу і непрафесійную сферу. Гэта тычыцца хутчэй сяброў, знаёмых, таму што мне там не ўсё роўна, скажам так. Што тычыцца працы, я спрабую наадварот быць цалкам нейтральнай, бо, як я казала, у мяне большасць кліентаў расейцы, і калі мы ўвогуле пачнем дыскутаваць на гэтую тэму, я застануся без працы па сутнасці. Але гэта не азначае, што я неяк пераходжу на іх бок, ці проста спрабую гэтыя размовы звесці на мінімум. Хаця кожны дзень, канешне, даводзіцца мне прымаць такія рашэнні, як ці браць на заняткі тэксты, навіны пра Украіну, ці уздымаць увогуле нейкія такія пытанні, каторыя могуць датычыцца Украіны, ці яе адносінаў зараз з Расіяй. Гэта складана, але можна трэба, напэўна, варта заўсёды памятаць, проста якую ролю вы ў дадзены момант выконуеце, і вось калі вы на працы, калі гэта праца, вас просто вы мусіце ў дадзены момант быць выкладчыцай, у першую чаргу быць перакладчыцай, просто трэба не забывацца пра тое, якой вы зараз ролі. Мне вельмі спадабалася парада украінскага сацыяльнага псіхолага Алега Пакальчука. Ён даў такую параду ў спрэчках паміж людзьмі, якія звязаны са стаўленнем да падзеяў ва Ўкраіне. Трэба спрэчкі даводзіць да лагічнага завяршэння. Калі блізкія адносіны распадаюцца за палітычных спрэчак, невялікая ім цана. Няхай лепш распадуцца. Гэта азначае, што палітыка для людзей проста нагода, канфлікт быў і да таго. Таму лепш разысціся, не тлуміць адзін аднаму галаву. Трэба мець адносіны з аднадумцамі. І што яшчэ больш важна, не трэба нікога пераконваць. Па-першае, перакананне неэфектыўна. Гэта заўсёды гутарка ні пра што. Больш за тое, чалавек супрацьлеглых поглядаў заўсёды будзе лічыць вас па вызначэнні дурнем. А трэба пашыраць кантактную базу тых людзей, якія гатовыя вас слухаць. І тут я хацела б яшчэ некалькі цытатаў прывесці з тых, што людзі пакідалі ў Фейсбуку. У адказ на маю просьбу вось Святлана Курс расказала, што яна яшчэ летась пералаялася, расплявалася з усімі, каго палічыла антысемітамі, гамафобамі, шавіністамі і простымі пабытовымі дурнямі. Цяпер навокал толькі людзі, якія з вялікай верагоднасцю не скажуць і не зробяць дзікасці. А вось Сергій Навумчык, мой калега, напісаў: «Ганна, калі б я адсякаў усіх тых, хто са мною быў нязгодны, з 1988 году, калі ўтварылі БНФ, я жыў бы ў вакууме. Але галоўнае, каб твае ідзеі падзялялі твае самыя блізкія людзі». Франак, дзе залатая сярэдзіна? Паміж Святланы Курс падыходам выдаліць усіх гамафобаў, шавіністаў і Сергеем Навумчыкам, які працягвае кантакты, працягвае пераконваць. Слушайте, ну я не моя роля психотерапевта шукать золотые серединные компромиссы. Мне особисто так ближе сапраўды спынить стасунки и не гублять часу. То самое, что когда вы ходите на президентских выборах по кватерах, або ходите с пятого по первый поверх бабулек, то простей скончить размову, когда вы бачите, что бабулька лукашистка, и пойти в соседнюю кватеру, кого можно переконать, чем просто гублять час. И мне очень подобается позиция Северина Квятковска, так само удельничал в дискуссиях. Вось, ён піша, што трэба скідаць шлак і яднацца з адзінадумцамі ўнутры краіны і за мяжой. І гэта не ўласна беларуская праблема. То бок, сапраўды не губляць часу на тых, каго немагчыма пераканаць, хто не слухае аргументы, а яднацца тым, хто падзяляе вашыя погляды, каб вы маглі разам прадставіць нейкую альтэрнатыву, пазітыўнае бачанне і, врэшце-рэшт, сабраць разам аргументы на карысць вашыя пазіцыі. Таму я за тое, каб яднацца з аднадумцамі, а не марнаваць часу на тых, хто падтрымлівае палітыку
ну, в принципе, ворожую для Беларуси теперь. Мне подается, Кристина, вы бы не згодны. Я частково погоджуся, что треба яднаться с однодумцами и спробовать самому робить свое некое это оточение. Але коли мы отсечем у всех этих людей, повыдаляем их с Фейсбука, из всех своих социальных сеток, яны ж по сутности не будут навод иметь можливости прочитать альтернативный вариант подачи подеи. Застанутся что, с российским телебачением. Так, яны застанутся по сутности под уплывом российской пропаганды, и эта пропаганда их просто поглине еще больше. Тому я за то, как покидать таких людей у своих, тем больше, вельми складано провести мяжу, кого выдалять, кого не выдалять. Когда я начну выдалять своих сябров, придя пытание, эти выдалять студентов, придя пытание, эти выдалять клиентов, для кого я перекладаю. Тому я у всех покидаю, але, коли человек мне неприемно, что он пишет, и как он выказывается, я просто блякую и не бачу этой посты. Але при этом он мая можливость читать мне. Тому это такие пассивные, можливые варианты сдеяния. Не губляешь, не треба гублять никакой энергии. Но при этом и все ж таки человек отрымливает можливость прочитать и увидеть некую информацию альтернативную. Ось украинский социальный психолог Олег Покальчук лечит, что лепшая зброя супраць пропаганды – это стёб. Найлепш смеяться и не воспринимать речи серьезно. И вот он приводит приклад, как такой анекдот одесский. Ты ведаешь, я уже на улице боюсь размовлять по-российски. Чому? Боишься, что бандеровцы тебе покарают? Не, я боюсь, что российцы придут и будут меня оборонять. А Франок, каким бы анекдотом вы попробовали отказать на пропагандистские штампы? Ну, когда вы уже пошли про Бандеру, так само я сегодня знайшов в украинском интернете. Вот Бандера, сволочь, что виробляє? Бандера, але він давно помер. Справді, а мені сказали, що це свіжа газета. Ось. Але, до речі, я хотів ще один анекдот розповісти, так, про старий анекдот, який зараз набив нову актуальність. Коротше, приходить Путін до циганки, там, до ворожбітки і каже, ну, розкажи-ка мені, як буде виглядати Росія у 2024 році. Ну, вона йому каже, що все буде добре, ви будете президентом, Росія буде моцна. Що буде ще подробязніше? Ну, вона каже, ну, все буде видатно. Так, Путін, ну, наприклад, скільки буде коштувати бутиль пиво в Москве. Гадалка, 6 гривен. Кристина, от вас анекдот. Депутаты Крымского парламента пытаются, вы только что проголосовали на референдуме, за что вы проголосовали? Не ведаю. Это значит, вы не у теме? Я не у теме, але я у доли. Таким чином, мы маем розные меркования про то, как реагировать на людей, которые имеют с нами адрозные погляды на подеи в Украине, але мы солидарны у тым, что стёб, смех – наилепшая зброя, якая может объединять людей. Коли можно, я еще вернусь до ситуации у Чехии. Мне вельми подобается чешский подоход. Вы тут можете бачить, на столе я раздрукувала некалькі плакатов. Вот, например, такой плакат «Окупантам мы пиво не наливаем» з'явился на некоторых ресторанах и так далее. Тут у Празе, это плакат 68-го года. Просто чехи поставились частково с гумором. Ці припинок «Крымская» поспробовали переназвать у «Российская». Тут, бачите, так само поставили такую великую фигуру. Альбо на мэры у Ліберці з'явився плакат Путіна, причому з дозволу уладу. Тому чехи жартують навіть на вищому рівні. Кристина Шиянок, викладчиця, перекладчиця з чеської мови, Франок Вячорка і я, Ганна Соус. Ми обмірковували про те, як події в Україні поділили білорусів, але вони не тільки поділили, як виглядає, але й об'єднали. Побачимося про тиждень. Всього найліпшого.